Бога спахваляйма у кожним серці мкненні. Хвала, хвала, хвала у кожним серці мкненні. Хвала, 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 Стявай земля і небо, Господу хосанна, утоенному хлебе. Хвала, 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 утоенному хлебе. Хвала, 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 о, повторай, народе, где чары и рана на всходе и заходе. Хвала, хвала, хвала на всходе и заходе. Хвала, хвала, хвала. Кроў Хрыста, новага і вечнага запавету, выбаў нас. Інтэнцыя. Молімся за каталіцкі Касцёл, за духавенства, праз якое здзяйсняюцца сакраменты і адбываецца цэлебрацыя Эўхарыстыі, за кансэкраваных асобаў, а таксама аб новых святарскіх і законных пакліканнях. Молімся таямніцы святла Ружанца Святога. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. А ўмацненне ў нас жывой веры, надзеі і міласці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Амэн. Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку о шукае. мой Езу, Прабач нам правіны нашыя, Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца святла першая. Хрост Езуса ў Іардане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Амэн. Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца святла другая. Езус аб'яўляе сябе на вяселлі ў Кане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым,. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амен. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам правіны нашыя, Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя святла, абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца святла чацвёртая. Перамяненне Пана на гары Табор. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая святла, устанаўленне Эўхарыстыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памолімся літанію да найдаражэйшай Крыві Пана нашага Езуса Хрыста. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Кроў Хрыста Адзінароднага Сына Айца Спрадвечнага. Выбаў нас. Кроў Хрыста Уцелаўлёнага Слова Божага. Выбаў нас. Кроў Хрыста Новага і Вечнага Запавету. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сплывала на зямлю пры кананні ў садзе аліўным. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сцякала пры бичаванні. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сачылася з-пад цярнёвай кароны. Выбаў нас. Кроў Хрыста на крыжы пралітая. Выбаў нас. Кроў Хрыста расплата за наша збаўленне. Выбаў нас. Кроў Хрыста, без якой няма прабачэння. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая ў Эўхарыстыі поіць і ачышчае душы. Выбаў нас. Кроў Хрыста, крыніца міласэрнасці. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая перамагае злых духаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, мужнасць мучанікаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, моц веравызнаўцаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, крыніца чыстасці паннаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, падтрымка ў небяспецы. Выбаў нас. Кроў Хрыста, прахалода працуючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, суцяшэнне смуткуючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, надзея ў пакаянні. Выбаў нас. Кроў Хрыста, палёгка паміраючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, супакой і радасць сэрцаў нашых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, задатак жыцця вечнага. Выбаў нас. Кроў Хрыста, збаўленне душаў чыстовых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, усялякай хвалы і пашаны найдастойнейшая. Выбаў нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Адкупіў Ты нас, Пане, крывёю сваёю, І ўчыніў нас валадарствам Бога нашага. Молімся, усемагутны вечны Божа, Ты адзінароднага Сына Свайго устанавіў адкупіцелем свету і праз кроў Ягоную даў магчымасць вымаліць прабачэнне. Дай нам, просім, годна ўшаноўваць ахвяру нашага збаўлення і праз яе мець абарону ад зла часовага на зямлі, каб радавацца вечнаму шчасцю ў небе праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Навенну. Сёння у нас сёмы дзень. Пане Езу, прашу Цябе, дай мне неабходную ласку, каб я, разважаючы ў духу веры і любові пра цярпенні памерлых, якія прабываюць у стане ачышчэння, мог прыйсці ім на дапамогу, а для сябе выпрасіў ласку, аб чым я прашу Цябе праз іх заступніцтва. Мы ведаем, што калі зямны дом нашага жылля разваліцца, то ад Бога маем жыллё, нерукатворны вечны дом у нябёсах. Маючы ўпэўненасць у кожнай хвіліне, ведаем, што калі прысутнічаем у целе, мы далёка ад Пана, бо жывём вераю, а не бачаннем. Аднак, маючы ўпэўненасць, мы больш хочам пакінуць цела і пасяліцца ў Пану. Таму стараемся падабацца Яму, ці то будучы з Ім, ці то далёка ад Яго. Бо ўсе мы павінны з'явіцца перад тронам Хрыста, каб кожны атрымаў згодна з тым, што ён рабіў, жывучы ў целе, добрае ці дрэннае. Ці ж не ведаеце, што ўсе мы адхрышчаны ў Езусе Хрыста у смерці, ці ж не ведаеце, якую ягоную ахрысціліся? Дык вось праз хрост мы пахаваны разам з ім у смерць, каб як Хрыстус уваскрос дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Калі мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Хрыстус, які ўваскрос, уже не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Божа, Ты ўчыніў, што Твой Сын перамог смерць і ўзышоў на неба. Дай слугам Тваім удзел у Яго перамозе над смерцю, каб яны вечна бачылі Цябе, свайго Стварыцеля і Адкупіцеля, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які жыве і валадарыць з Табою у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, Прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Сакрамента Усхваляйма шчыра ўсе, траціць мо старое права. Ужо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло век. У Тройцы праславі. І Айцу заплаць казам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. Інтэнцыі гэтай святой імшы. Я малюся за легіянераў, дзякуюць Пану Богу за атрыманыя ласкі, просяць шчодрых дароў Духа Святога, апекі Маці Божай, заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна, здароўя на доўгія гады жыцця і Божага благаслаўлення для легіянераў Наталі Жаўнерчык, Аляксандра Жывіцкага, Алены Хімачонак, Хамічонак, Ганны Куніцкай, Людмілы Валіцкай, якія адзначаюць дні нараджэння ў кастрычніку. А Саша адзначаў, цукеркі былі, бачыў, ну, віншую таксама ўсе. Хто каго? Заўтра Люда будзе. Дзе яна? Няма. А тут есть, все хорошо, да. Всё, віншую вас, няхай Божанька благаслаўляе. І няхай сцеражэ заўсёды кожную хвіліну. Дзякуй за вашу малітву. Это вельмі прыемна, что у нас есть легион Марии, молится, знаете, это такие, это целый легион, понимаете, это Матки Божией. Это не жарты. Так, ксёндз Кирилл молится Божьей ласке, опеки Панны Марии, здоровья для Елены. Пане Божа, пачуй малітвы нашыя. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць эту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты, таму прашу найсвяцейшую за ўсё усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся, Усемагутны вечны Божа, умацуй нас у веры, надзеі, любові, навучы нас шанаваць Твае запаведзі, каб мы маглі стаць годнымі Тваіх абяцанняў, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Сядайце. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, калі Бог за нас, хто ж супраць нас? Той, хто Сына Свайго не пашкадаваў, але аддаў Яго за ўсіх нас, ці ж таксама не дасць нам разам з Ім усяго? Хто будзе абвінавачваць выбраных Богам? Ці ж Бог, які апраўдвае? Хто будзе асуджаць іх? Ці ж Хрыстус, які памёр, а нават больш за тое уваскрос, знаходзіцца праваруч Бога і заступаецца за нас? Хто адлучыць нас ад любові Хрыста? Няшчасце ці прыгнёт, ці пераслед, ці голад, ці галеча, ці небяспека, ці меч? Як напісана: «За цябе забіваюць нас увесь дзень, лічаць нас авечкамі, прызначанымі на зарэз». Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто палюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Гэта Слова Божае. Збаў мяне, Пане, паводле міласэрнасці Тваёй. Мяне, Пане, паводле міласэрнасці Тваёй. Ты, Пане, Валадару, будзь ласкавы да мяне дзеля імя Свайго, бо добрая Твая міласэрнасць. Вызвалі мяне, бо я ўбогі і бедны, і сэрца маё зранена ва мне. Збаў мяне, Пане, паводле міласэрнасці Тваёй. Дапамажы мне, Пане, Божа мой, збаў мяне паводле міласэрнасці Тваёй. Няхай даведаюцца, што гэта Твая рука, што Ты, Пане, гэта зрабіў. Збаў мяне, Пане, паводле міласэрнасці Тваёй. Я буду вуснамі сваімі вельмі дзякаваць Пану, і сярод натоўпу буду праслаўляць Яго. Бо ён стаіць праваруч убогага, каб ратаваць яго ад тых, хто асуджае ягоную душу. Збаў мяне, Пане, паводле міласэрнасці Тваёй. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Благаслаўлёны Кароль, які ідзе ў імя Пана, спакой у небе і хвала на вышынях. Алілуя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. У той дзень прыйшлі некаторыя з фарысеяў і казалі Езусу: «Ідзі адгэтуль, бо Ірад хоча забіць цябе». І сказаў ім: «Ідзіце, скажыце гэтаму лісу: вось выганяю злых духаў і аздараўляю сёння і заўтра, і на трэці дзень скончу. Аднак мне трэба хадзіць сёння, заўтра і ў наступны дзень, бо немагчыма, каб прарок загінуў па-за Ерузалемам. Ерузалем, Ерузалем, ты забіваеш прарокаў і камянуеш пасланых да цябе. Колькі разоў я хацеў сабраць дзяцей тваіх, як птушка сваіх птушанят пад крылы, і вы не хацелі. Вось вам застаецца дом ваш, бо кажу вам, што не ўбачыце мяне, пакуль не прыйдзе час, калі скажаце: Благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана». Гэта слова Пана. Прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб Бог адарыў яго здароўем і шчодрымі ласкамі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія маюць уладу, каб яны не выкарыстоўвалі яе супраць Хрыста і яго вызнаўцаў. Цябе просім. Молімся за людзей, якія не прыступаюць да святой камуніі, каб яны зразумелі, што Бог чакае ад іх больш глыбокай еднасці. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх хтосьці пакрыўдзіў, каб яны не адчувалі нянавісці і былі гатовыя прабачаць. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы заўсёды ўмелі распазнаваць Божую волю і верна выконвалі яе ў нашым жыцці. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, просячы Божай ласкі, апекі Панны Марыі, здароўя для Елены. Пане Божа, пачуй малітвы нашыя. Легіянеры Марыі дзякуюць Пану Богу за атрыманыя ласкі і просяць шчодрых дароў Духа Святога, апекі Маці Божай, заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна, здароўя на доўгія гады жыцця і Божага благаслаўлення для легіянераў Наталіі Жаўнерчык, Аляксандра Жывіцкага, Алены Хамічонак, Ганны Куніцкай і Людмілы Валіцкай, якія адзначаюць дні нараджэння ў кастрычніку. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа, сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі. Жыцця благаслаўлёны Ты, Божа, навекі, і праз таямніцу этай вады і віна дай Божа любосці Хрыста, які прыняў нашу чалавечую прыроду. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы працы рук людскіх, ахвяруем Табе, каб оно стало для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табой, духу пакоры са скрухай сэрца нашых перакуючы. Няхай будзе Табе даспадобы. Змый з мяне, Пане, віну маю, і ачысці мяне ад граху майго. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Усемагутны Божа, пакорна Цябе просім, глянь на дары, якія мы складаем Тваёй велічы, і ўчыні, каб гэтая ахвяра паслужыла памнажэнню Тваёй славы праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем Ягоную смерць, з жывою вераю вызнаём Яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: Святы, святы. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Молімся Айцу Нябеснаму так, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. А супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою, з духам тваім, супакой з табою. Гэта паяднанне цела і крыві Пана нашага Езуса Хрыста няхай дапаможа нам, прымаючым яго, дасягнуць жыцця вечнага. Баранку Божы, які бярэш на сябе, змілуйся над намі. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Ты Адкупіцель, Ты наш хлеб жывы, слаўся, Хрысце. Памолімся. Божа наш Ойча, няхай удзел у святой ахвяры здзейсніць у нас справу збаўлення, каб мы дасягнулі сапраўднай еднасці з Хрыстом, якога цяпер прымаем Эўхарыстыі, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. Заўтра, узгадваю, у нас імша ёсць у 9 раніцы, і у 18:00 распачынаецца ружанец, 18:30 ёсць святая імша. На 1-2 числа паглядзіце ў расклады, калі што, святая імша, а з 3 числа будзе святая імша вечарам у 18:00. Вось гэта такія маленька так пару слоў. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Фабіяне, наш судатворца, нам святло.